ранку, сябры. Нешта наших Касі і Лесіка не відаць. Мусіць, праспалі. Сюрприз! Нічога я не проспал. Хотел тебе, Вара, разыграть. І гэта ў цябе атрымалася. Прывітанне, сябры. Вара, гэты вяночак табе. Прымер яго хутчэй. Ух ты, які прыгожы. Дзякую цябе. Я стараўся. А ў гонар чаго вяночак? Я прызначаю цябе прынцэсай лета. Прыемна. А чаму мяне? Просто ты лепей за ўсё падыходзіш. А як жа Кася? Кася ўжо заняла іншую пасаду. Якую? Каралева лета. А, ну тады зразумела. А карона ў яе ёсць? Зараз каралева і без карон ходзіць. Узяць хаця б англійскую. Яна ж не ходзіць па вуліцы ў кароне. Вось і Кася, хоць і без яе, але ўсё ж каралева. Хто б сумняваўся. А вось мне больш прынцэсай падабаецца быць. Нават болей, чым каралевай? Ну так. Зразумеў. Бо каралева паважная, сур'ёзная асоба. Ёй сваволіць нельга. Трэба вырашаць розныя дзяржаўныя пытанні. А прынцэса іншая справа. Яна, як любая дзяўчынка, можа гуляць сабе хоць цэлы дзень. Асабліва летам, калі школьных заняткаў няма. Тогда я не хочу быть королевой. Вара, давай поменяемся, а? Прабач, Кася, или нешта не хочацца. Адказнасці шмат. Але я не хочу целый день на троне сидеть и выражать некие там серьезные пытания. Кася і сур'ёзныя пытанні гэта немагчыма. Вось і я кажу, не маё гэта. Як же мне позбавиться гэтай пасады? А я ад яе адмоўлюся, а? Афіцыйна? Официально. Я, королева Кася, адмаўляюся ад трона и так само становлюся принцессой лета. Принцесс же может быть некалькі, правда? Вядома. Вось і добра. Будем гуляць разам. Ура! А лето и без королевы цудоўна обыдется, вось. Тады глядзім мультфільм «Прынцэсавы нашы». Глядзім. А ведаеце, кем бы я хотела стать? Кім? Чараўніцай. Гэта ж так здорово. Пожадал, и твое жаданне здзейснілася. Так, было б здорово. Але, на жаль, чараўніц не бывае. А як же казки? Там их процьма. Казкі на тое і казкі, што не сапраўдныя. Шкада. Але да сваёй мары можна і без чараў прыйсці. Як гэта? Нават калі я буду, напрыклад, марыць, пра тое, каб навучыцца лятаць, а? Вядома, можна навучыцца лятаць на дельтаплане, параплане ці парашуце, ці нават кіраваць самалётам. Сапраўды, а калі я захачу стаць каралевай прыгажосці, вось Таксама нічога складанага. Паставіла мэту і ідзі да яе. ніякіх цудаў не трэба. Ніякіх. Я лічу, што сапраўдныя цуды адбываюцца тады, калі людзі робяць добрыя ўчынкі. Так, калі ў транспарце мы саступаем месца старэнькім. Калі хлопец забараняе малога ці дзяўчынку. Зразумела. Калі ніхто не ламае дрэваў і беражэ чысціню, так? Так, гэта і ёсць цуды. Цуды дабрыні. Кожны з нас можа рабіць такія. Вядома, можем, правда, сябры? Я упэўненая, што вы ўсе робіце толькі добрыя ўчынкі. Вядома, зараз канікулы, самы час для добрых справ. Вось і малайцы. А для ўсіх малайцоў чарговы мультфільм. Глядзім. Ой, чуеце? Дождж пайшоў. Ого! Ну і добра, раслінам ён вельмі падабаецца. А мне не. Давядзецца сядзець дома і чакаць, пакуль ён пройдзе. Дожджык яе напалохае, Вы б ведалі, якое надвор'е бывае на іншых планетах нашай сонечнай сістэмы. А адкуль жа нам гэта ведаць? Мы там ніколі не былі. А якое там надвор'е? Такое, што нават і ўявіць сабе немагчыма. Вось бы хоць адным вочкам зірнуць. Ага. Зараз адчыняй камп'ютар. Хутчэй. Так,
першая планета сонячнай сістэмы, якую мы наведаем у нашай віртуальнай вандроўцы Меркурый. На ёй ніколі не бывае дажджу. Ух ты, вось гэта здорово. Я туды хочу. Не спяшайся, слухай далей. Меркурый бліжэй за ўсіх ад сонца. Таму там днём тэмпература даходзіць да плюс 430 градусаў. Ого! Кася, ліпей туди не треба, спячишся. Чекай, а ночью на Меркурии прохладней може, а? Ага, прохладней. Ха, усяго плюс 180. Ой, на Меркурий так ладно не полетим. Не полетим. А какие яшчэ есть варианты в вашем космичном первенстве, а? Можно отправиться на другую планету сонячной системы, на Венеру. Яна ўся пакрытая аблокамі, дарэчы. Гэта значыць, што там не так спякотна. А вось і не значыць. На Венеру нават спякотней, чым на Меркурыі. А як же облаки? Яны хіба не хаваюць ад сонейка? Хаваюць. Але планету награваюць вулканы, што без супынку вывяргаюцца. А з аблокаў ідзе дождж зусім не з вады. А з чаго? З сернай кіслаты. Ой, яна ж вельмі небяспечная. Яшчэ якая? Дадайце яшчэ ураганны вецер, які ўвесь час зме, і малюнак клімату Венеры у вас ёсць. Не трэба нам і туды. Правда, Вара? Зусім не трэба. Тады, можа, вам спадабаецца чырвоная планета Марс? А ён які? Марс – гэта голая ледяная пустыня, па якой увесь час праносяцца пылавыя буры. Не падыходзіць. Давай далей. Але вы не даслухалі. Нам дастаткова. Якія яшчэ ёсць варыянты? Можа, вас тады зацікавіць самая вялікая планета нашай сонечнай сістэмы Юпітер? О, люблюся самая вялікая. Юпітер вельмі прыгожы, рознакаляровы. На ім яшчэ і самы вялікі ціск. Ператворыць у аладку любы лятальны апарат. Ой, І там самыя доўгія штормы. Адзін такі не сціхае ўжо некалькі стагоддзяў. Вось дык ну. Ветры на Юпітеры рухаюцца з хуткасцю 500 км ў гадзіну, і ўсе ў розных кірунках. стать аладкой и носиться по ветру, як самолет? Ну ж нет, я не згодная. А на іншай планеце, Сатурне, ты зможаш насіцца нават як касмічны карабель. Хуткасць ветру тут болей 1600 км ў гадзіну. Все, хопіць! Пасля такой вандроўкі пачынаеш цаніць сваю родную планету. Так, на Зямлі самыя прыемныя ўмовы для нас. Вот и застанемся дома. А як жа дожджык? Ён жа цябе так засмуціў раней. Болей не, цяпер ён мне нават падабаецца. Ён цёплы, са звычайнай вады, а не кіслаты. І хутка скончыцца. І ветрык у нас прыемны, а не ураган. Ой, усё просто цудоўна. Всё, я хутенько на вуліцу паглядзець на дожджик. А мы нікуды не ляцім і глядзім мультфільм. Глядзім. О, пакуль мультик ішоў, дожджик скончыўся. Ура! Можна ісці гуляць. Чакай, Вара, вы тут усё пра сябе, пра прынцэс ды каралеў. А пра што я мару, так і не спыталі. Ой, прабач, Лесічак, пра што ты марыш? Я хачу стаць вучоным. Якім? Ну, які спыніць сусветнае пацяпленне, ці пабудую звышсветлавы касмічны карабель. Ух ты, здорава! А яшчэ я мару знайсці каштоўны скарб. І што ты з ім будзеш рабіць? Аддам абаронцам прыроды. Хай ахоўваюць нашы лясы і палі, а сабе толькі крышачку пакіну, усім на марозіва. Які ты, Лесік, малайчына. Ну што, хадзем шукаць скарб. Я возьму рыдлёўку і вядзерца. Лесік, шукаць скарб не паснедаўшы – апошняя справа. Таму хутенька снедаць, а потым можна выпраўляцца і Касю з сабой возьмем. І праўда. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры, мы хутка сустрэнемся зранку у нашым добраранку.